мы абяцалі сюрпрыз для нашых фундатараў ды гледачоў, і вось ён. Гэта дынамічны тизер беларускай гісторыі, які мы паспрабуем укласці ў 15 хвілінаў. Просты фармат, які дапаможа згадаць, чаму Беларусь не Расія і датычна да Еўропы не толькі геаграфічна, хто з'яўляецца сапраўднымі героямі нашага краю і якім цудам ён агулам паўстаў. Мы канал «Загляне сонца». Нагадваю, гэта прадукт, які робіцца беларусамі для беларусаў. Таму, калі хочаце стаць датычнымі, усе неабходныя спасылкі ёсць у апісанні. Укласці ў 15 хвілін будзе вельмі складана. Гісторыя Беларусі мае шмат цікавых момантаў, але мы паспрабуем. Як думаеце, ці атрымаецца? Сляды чалавека на нашай Беларусі фіксуецца 300 тысяч год таму. Першы паселішчы 24 гадоў таму. Часы палеаліту. З усёй павагай тыя людзі наўрад ці маюць да нас хоць нейкае дачыненне. А вось ужо ў часы жалезнага веку, 7-5 стагоддзя нашай эры, тут не проста жывуць розныя плямёны, якія маюць да нас ужо прамое генетычнае дачыненне, але і буяюць кантакты. Мы, так, не былі часткай рымскай імперыі, напрыклад, але актыўна з ёй кантактавалі, гандлявалі, а нашыя продкі найхутчэй нават хадзілі наёмнікамі па ўсёй Европы. Протадзяржавы з вайсковымі лідарамі і арміямі былі найхутчэй і ў тыя часы. Але пра дзяржаўнасць са 100% дакладнасцю мы кажам ужо ад полацкага княства. Першая летапісная згадка пра той полацак 862 год. Ён узнік на землях крывічоў аднаго са славянскіх плямёнаў. Святую трыаду камплектуюць радзімічы і дрыгавічы. Але славяны, яны усе даволі умоўна, філалагічна, бо гэта ўсё адно быў этнамікс, які прыняў славянскія гаворкі. Нашы першыя князі, продкі Ікея, выбачце, то бок скандынавы. Рагвалод, Рагнеда, Тур, ад якога ўзнік Тураў горад. Нармальная практыка таго часу. Ёсць тэма, што вікінгі прыходзілі на старыя, ужо намоленыя іх папярэднікамі месцы. Калі археолагі калі-небудзь гэта ўсё раскрыюць, дык падоўжыць нашу гісторыю яшчэ гадоў на 500-600. Полацак частка Русі як цывілізацыі ад Новгорада да Кіева. Русь не столькі дзяржава, колькі бізнес-карпарацыя. Акурат як зараз марыць Ілон Маск. Сэнс лагістыка паміж Балтыкай і Чорным морам. Шлях з варагаў у грэкі. І на нас гэтая лагістыка замыкалася, бо Нёман ды Дзвіна цякуць у Балтыку, Дняпро ў Чорнае море. Момант з рэкамі важны, бо вызначае геапалітыку і культуру. Дняпро на поўдзень гэта ўсходні свет, Візантыя, арабскія ўсе гэтыя справы. Нёман і Дзвіна, поўнач, скандынавы і немцы. Ажно з таго часу нашы продкі маюць трабл з выбарам. Хто мы такі, захад ці ўсход. Полацак моцны гандлёвы цэнтр, які ўвесь час дамагаўся самастойнасці і свабоды. Лепшы прыклад Усяслаў Чарадзей, які ваяваў і з наўгародскімі, і з кіеўскімі канкурэнтамі. У адным з такіх канфліктаў, бітва на Нямізе, упершыню згадваецца Менск. 1067 год. Полацкае княства стаіць на Дзвіне, Смаленскае на Дняпры, Тураўскае на Прыпяці, рэкі, тагачасныя магістралі і нафтаправоды. Грошы з гэтага ідуць у тым ліку на развіццё культуры, будаўніцтва храмаў. Мы ўжо прынялі, дарэчы, хрысціянства ўсходняга абраду, мастацтва. Апафеоз гэтага мастацтва і сімвал Ефрасінія Полацка і створаны па яейнай замове ў 1161 годзе крыж. Хто ведае, дзе гэты крыж, напішыць, калі ласка, у каментарыях. У 13 стагоддзі Русь занепадае праз нашэсце качэўнікаў з усходу, якое мы ведаем як татара-мангольская. Нашы землі наўпрост не закранула, хоць ад татарскіх набегаў продкі нашы адбіваліся да 16 стагоддзя. Але лагістыка, сувязь, шмат чаго парушылася. Той свет перастаў існаваць. Ёсць рамантычная тэма, што белая Русь, бо не кранутая татарамі. Ёсць спойлер, гэта трындзёж. Дык вось, у 13 стагоддзе подзвіг скандынаваў у пэўным сэнсе паўтарае Літва. Супольнасць, якая і дала назоў дзяржаве. Пасіянарныя балцкамоўныя чувакі становяцца вайсковай элітай у нашым рэгіёне. А ну яны паганцы, гэта вельмі важна. 1253 год. Каранацыя Міндоўга ў Навагрудку. Сімвалічная дата. Нашы землі, уключна з Віленшчынай, становіцца ядром дзяржавы, якая расце не па днях, а натуральна па гадзінах і хутка стае агромістай імперыяй ужо ў 14 стагоддзі. У ёй пераплятаецца балцкая, паганская і славянска-хрысціянская. Зноў тыя самыя дзве душы нашага народу. Дзяржава, якая стане вялікім княствам літоўскім, рускім і жамойцкім, раскінулася ад узбярэжжа Балтыкі да Чорнага мора. Гэта адказ на геапалітычныя выклікі, на татараў з поўдня і крыжакоў з паўночнага захаду. Росквіт часы думвірата Альгерда і Кейстута з роду Гедымінавічаў. Гэта цяпер мы пакутуем праз Маскву, а Альгерд у свой час зрабіў некалькі паходаў на яе. Ёсць меркаванне, нібыта Альгерд прыхіліў сваю дзіду да варот горада і сказаў: «Памятай, княжа, што кап'ё літоўскае стаяла пад Масквой». Праўда ці не
невядома, але для інфраструктуры беларускага міфа вельмі прыдасца. Радавы сімвал альгерда калюмны, але ў справу таксама уваходзіць пагоня, як герб Літвы агулам. Ён стане нашым брэндам і на ўсходзе, і на захадзе. Сёння прыўкрасны дзень. Не толькі праз тое, што вы глядзіце гэты відос, але і праз тое, што я хочу распавесці вам пра аплікацыю свае. Раней мы ведалі гэты прадукт пад назвай «Новая Беларусь» ад Паўла Лібера і яго каманды. Павел Лібер і ягоная каманда засталіся. Таму гэта, як раней, вельмі карысная штуковіна, якая яднае беларусак і беларусаў па ўсім свеце, незалежна ад іх месца знаходжання. Распрацоўнікі сэрвіса аднавілі дызайн, палепшылі функцыянальнасць і зрабілі інтэрфейс больш зручным. Надзейнасць і бяспека засталіся на тым жа высокім узроўні. Мапы, любыя ў прынцыпе, Google Maps, айфонныя мапы, баймапка, контурныя мапы, у прынцыпе моя любимая аплікацыя на тэлефоне. Таму давайте паглядзім адпаведны сервіс на свае. У версе бачым катэгорыі. Давайте пазнаёмімся, напрыклад, з прасторамі. Вось гэта музей вольнай Беларусі, цэнтр беларускага культурнага варушняка. Мы там записывалі, напрыклад, размову з Сашам Чарнухам. А цяпер давайте паглядзім прапановы нашых бізнесаў. Першая навіна – гэта адзін з самых папулярных сервісаў свае. Другая – нашы бізнесы і паслугі ёсць па ўсім свеце. Вось, напрыклад, фотограф у Боне. Побач персанальны стыліст з Дюссельдорфа. Падарожнічаем далей. Глядзіце, зноў фотаграфічныя паслугі толькі ўжо ў Нідерландах. А гэта Лондон і касметолог з медычнай адукацыяй. Што важна, праз акіян нас чакае барбер з Брукліна. То бок, свае бярэ і паказвае глобальнасць беларускага бізнесу. А я Даша Падарожніца. Пад кожнай прапановай ёсць свае умовы атрымання зніжак. І гэта добра паказвае, што спампаваўшы аплікацыю і адкрыўшы мапу, можна лёгка знайсці сваіх і падтрымаць іх, атрымаўшы якасную паслугу і добрую зніжку. Кожны прадпрымальнік можа прапанаваць сваю паслугу ці бізнес, каб ён таксама з'явіўся і адлюстроўваўся на гэтай мапе. Дадам, што зараз у аплікацыі запушчана апытанка на галоўнай старонцы. Каманда вельмі цікавіцца, што сапраўды важна для вас, карыстальнікаў, якія сервісы патрэбныя і што бы вы хацелі пабачыць у свае, што палепшыць, што памяняць. Уся дадатковая інфа ў апісанні гэтага відоса. Застаецца толькі пажадаць поспехаў нашаму бізнесу па ўсім свеце і падзякаваць вам за увагу, прапанаваўшы глядзець гэты відос далей. ВКЛ як праект мае поспех. Нашы продкі надавалі трындзюлей тэўтонцам пад Грунвальдам, гэта 1410 год. Адна з самых велічных перамогаў у гісторыі краіны, якая даказвае, што беларусы не зусім мірныя. Пазней яшчэ дадалася бітва пад Оршай, там дасталася маскавітам, гэта 1514 год. Ад Вітаўта з Ягайлам пад канец 14 стагоддзя пачынаецца наша гісторыя доўгай інтэграцыі з Польшай. Крэўская унія, 1385 год, пачатак. Скончылася яно ажна ў 1569 Люблінскай уніі, калі ВКЛ аб'ядналася з Польшай, каб супрацьстаяць пагрозе ад маскавітаў. З Польшай нас увогуле шмат чаго звязвае. Хапае і добрага, і кепскага, як у любых суседзяў. Але вораг у выніку у нас адзін, там, на ўсходзе. 16 стагоддзе залаты век ВКЛ, як звычайна лічаць. Нягледзячы на войны з татарамі і Масквой, рэнесанс нашага краю, калі еўрапейскія тренды і каштоўнасці шчыльна пераплятаюцца са старым рускім у дужках культурным бэкграундам. Наша старажытная мова афіцыйная ў ВКЛ, на ёй выходзяць статуты. У 1588 выходзіць статут Льва Сапегі, з якога бралі прыклад іншыя краіны. Рэальныя заканадаўцы мод. У нас друкуюць кнігі, адчыняюць школы, гарады растуць і атрымліваюць магдэбургскае права, а гэта самакіраванне. Наша эліта, Сапегі, Агінскі, Хаткевічы і іншыя старыя праваслаўныя роды. У нас няма крывавых ці маштабных рэлігійных войнаў, інквізіцыі і палявання на ведзьмаў, бо прынцып ВКЛ, каб кожны прыносіў карысць і не замінаў іншаму. Гэта тыя еўрапейскія каштоўнасці, якіх на той момант не было ў той жа Францыі, напрыклад. Сімвал таго часу Францішак Скарына з Полацка, які друкуе сваю Біблію ды іншыя кнігі акурат кірыліцай, па-стара-беларуску. Раней, чым у Маскові ці на землях Украіны. Ён бярэ наш культурны код і дадае еўрапейскія тэхналогіі, друк і мастацтва. Наш Стів Джобс да Стіва Джобса. Але з гэтага самага часу нашым цёмным цемем стае Масковія. Усё 16 і 17 стагоддзя нон-стоп войны на
вынішчэнне, каб захапіць Полацак, Смаленск, Віцебск, Магілёў. Войны з пераменным поспехам. Ян Караль Хаткевіч, Януш Радзівіл, выбітныя вайсковыя лідары той пары, але маскалі ў партыі. Палілі гарады, вывозілі ў палон насельніцтва, перамагалі масай сваёй. Найбольшы апакаліпсіс невядомая вайна 1640-50-х гадоў, калі загінуў, як лічыцца, кожны другі беларус ці прота-беларус, калі быць больш карэктным. А ў Мінску засталося 170 жыхароў. Пазней яшчэ вызначыўся Пётр I, які захапіў Полацак, узарваў Сафійскі сабор і спаліў Магілёў ды Віцебск. Карацей, суцэльнае зло. Пасля такіх удараў распачаўся заняпад. 18 стагоддзя – час суцэльнай стагнацыі. Краіна замучаная войнамі з маскалямі і шведамі, інфляцыі, патрабуе рэформы, але ўнутры яе раздзіраюць супярэчнасці. Этнічныя, рэлігійныя, і ўсё гэта падагравае на павольным агні Петербург, які паставіў мэтай валодаць тэрыторыямі сучаснай Беларусі і Украінам цалкам. Фінал падзелу Рэчы Паспалітай, калі спачатку усходняя Беларусь, а пасля і ўсе астатнія тэрыторыі пераходзяць пад залежнасць Расіі. Мы трапляем у залежнасць ад імперыі, з якой не можам вырвацца да гэтай пары. Ці мы спакойна на гэта глядзім? Не. Лепшы прыклад Тадзеуш Касцюшка, які стаў лідарам антырасійскага паўстання 1794 года. Не толькі ў нас, але і па ўсёй Рэчы Паспалітай. Цяпер у Марачоўшчыне яму стаіць сціплы помнік, а вучэльня для будучых афіцэраў у Менску названа імём ягонага апанента Суворова, які, напрыклад, ператварыў Варшаву ў крывавае месіва. Яшчэ адзін расійскі герой, які для Беларусі зусім не герой. Сілы былі няроўныя, Касцюшка прайграў. Ну, калі быць шчырымі, усе мы прайгралі. Пачынаецца русіфікацыя ды уніфікацыя пад адзіны агульны імперскі стандарт. Калі раней дамінавала каталіцтва, дык цяпер праваслаўе. Уніяцкая царква, якая збліжала каталікоў і праваслаўных і стала найбольш масавай у нас пасля Берасцейскай уніі 1596 года, ліквідуецца. У гарадоў забіраюць магдыбургскае права, руйнуюць ратушы і усялякія згадкі пра колішнюю незалежнасць, дэмакратыю і гонар. З нашай тэрыторыі робяць калонію. У той час пашыраецца і сам назоў Беларусь. Ад пачатку ён быў звязаны з усходнімі землямі, Падзвіннем, Падняпроўем, Полацкам, Воршай і Віцебскам. Але разрастаецца далей на захад, хоць тыя землі гістарычна лічыліся Літвой, а яе жыхары літвінамі. Згадайце хаця б Брэст-літоўскі ці Мінск-літоўскі. Не таму, што там жылі сённяшнія літоўцы, а таму, што наш край так называўся. Нават калі ва Ўкраіне ці Расіі вы сустракаеце чувака з прозвішчам Літвін, Літвінчук, Літвінаў, хутчэй за ўсё ягоныя продкі былі ад нас, а не з Коўна ці Клайпеды. Адно з новаўвядзенняў расіян рыса аседласці. Яўрэі не маглі жыць у іх там у Калузе ці Вологдзе, а павінны былі існаваць у Беларусі ды ўкраіне. Так нашы гарады становяцца збольшага ідышамоўнымі, а беларусы праз такую палітыку выціскаюцца на перыферыю ў вёску. Вось табе і сялянская нацыя. То бок яно было ўсё штучна, а не таму, што нашы продкі умелі толькі зямлю араць. Такая перапоўненасць тэрыторыі яўрэямі зрабіла нашы землі донарамі яўрэйскай культуры, бізнесу, палітыкі на шмат дзесяцігоддзяў наперад. Таму нашчадкі акурат нашых яўрэяў з-пад Пінска ці з Віцебска пазней стваралі і Галівуд, і амерыканскую мафію, і дзяржаву Ізраіль як такую. Але гэта будзе пазней. І тут як гром з яснага неба паход Наполеона 1812 году. Расійскія і савецкія гісторыкі малявалі Наполеона як такога Гітлера і звязвалі толькі з разбурэннямі. Але для нас гэта быў шанец і надзея на свабоду, бо той сам Наполеон у тым ліку нёс прагрэсіўныя каштоўнасці, ідзеі роўнасці і прагрэсу. Вялікая частка нашых элітаў яго падтрымлівала і ваявала ў складзе вялікай арміі. Такі быў тэрмін, бо там знаходзіліся і саксонцы, і італьянцы, і да халершча іншых нацыяў. Ваявалі па знакам пагоні ў надзеі на адраджэнне ВКЛ. Наполеон пацярпеў паразу, а Расія толькі ўзмацнілася. Усё 19 стагоддзя час паўстанняў. 1830-31 пасля 1863-64. То бок ідэя свабоды не гублялася. Кожнае паўстанне давала сваіх герояў. Эмілія Плятр, Міхал Валовіч, Кастусь Каліноўскі, Валер Рублеўскі. Але было такім сабе антыадборам, бо расіяне, якія пераважалі ў сіле, забівалі і высылалі ў Сібір лепшых. І кожны раз узмацнялі сваю палітыку. Так, напрыклад, быў знішчаны Віленскі універсітэт, канчаткова адменена старое літоўскае права, ну то бок статут 1588 года, а ўрэшце забаронены хоць якія саманазвы нашай зямлі. Засталося толькі губерні севера-западнага края. Ні пра які беларускі друк і культуру не магло быць гаворкі. Акурат тады, у 1860-х, не дзякуючы, а насуперак маскалям пачала прарастаць уласна беларуская нацыянальная ідэя. Яе сімвалічныя бацькі, першы
Кастусь Каліноўскі, які ў мужыцкай праўдзе прапісаў ідэю справядлівасці як нацыянальнага крэда. Не народ для ўраду, а ўрад для народу. У літаратурнай форме другі бацька нашай нацыянальнай ідэі гэта Францішак Богушевіч, аўтар словаў «Не пакідайце ж мовы беларускай, каб не ўмёрлі». Гэта яшчэ і першы наш праваабаронца, бо пагаджаўся бараніць сялянаў бясплатна. Прывітанне ў 21 стагоддзя Алесю Бяляцкаму, нашаму нобелеўскаму лаўрэату. Нацыянальнае адраджэнне пачалося пазней за украінцаў ці літоўцаў. Гэта пачатак 20-го стагоддзя, які займеў назоў нашаніўскі час. Бо увесь нацыянальны актыў згуртаваўся вакол газеты «Наша Ніва», якая выходзіла ў Вільні. Янка Купала, Якуб Колас, Вацлав Вастовскі, Максім Богданович, Максім Гарэцкі, Цётка і шматлікія іншыя, якім мы вельмі удзячны. Важна, газета выходзіла кірыліцай і лацінкай, і гэта яшчэ раз пра нашыя дзве душы. Беларуская лацінка цалкам магла б стаць нашым мейнстрымным алфавітам, але ўсё ж таки перамагла кірыліца. Беларусы са сваім нашаніўскім адраджэннем літаральна заскочылі ў апошні вагон, бо зусім хутка развал Расіі. 1917 год, і трэба вызначацца, хто ты і з кім ты. Паспелі. 25 сакавіка 1918 году ў Менску прынялі трэцюю основную грамату Беларускай Народнай Рэспублікі, якая дэкларавала нашу незалежнасць і самастойнасць. Беларускую дзяржаўнасць тады не атрымалася адстаяць вайсковым чынам, нягледзячы на гераізм балахоўцаў і случакоў, якія ваявалі супраць чырвоных. Але Беларусь так ці інакш ужо не знікала з мапы свету. Ніколі. І ніхто ўжо не мог казаць, што нас і нашага народу не існуе. Бальшавікі хутка перахапілі ініцыятыву і ў супрацьвагу пачалі свой праект «Савецкую Беларусь». Гэта як Адзідас і Абібас. Па назве розніца нібыта невялікая, але па якасці вельмі прынцыповая. Савецкую Беларусь аб'явілі ў Смаленску 1 студня 1919 году. Пашыралі, дадавалі Беласток, напрыклад, памяншалі, забіралі Беласток, Вільню і Смаленск, але зрабілі Савецкай Рэспублікай, прычым адной з заснавальніц СССР. Фармальна на роўных правах з РСФСР ці у СССР. Але для Масквы гэта быў чыста службовы праект. Плацдарм, каб кашмарыць суседнюю Польшчу. З пазітыўнага. У 1920-х гадах тут усё ж такі была палітка беларусізацыі, калі нават чырвоную армію і міліцыю вучылі беларускай мове ў Менску ці Віцебску. Гэта першыя вялікія тыражы беларускамоўных выданняў. Купалы, Коласа, Змітрака Бядулі і гэтак далей. Пад гэтую марачку у БСР у 1926 годзе нават выманілі большасць беларускіх палітыкаў хвалі БНР, каб будаваць тут дзяржаву разам. Людзі паверылі, прыехалі, а па выніку пайшлі ў тыя самыя расстрэльныя ямы, што і нацыянал-камуністы Алесь Дудар, Цішка Гартны і гэтак далей. Маштаб трагедыі, канешне, куды больш шырокі, бо закрануў усіх і кожнага. Калектывізацыя, рэпрэсіі, высылкі, голад. Вось цана савецкага раю. Але была і іншая частка Беларусі, менавіта заходняя, якая па умовах Рыжскага міру, это 1921 год, засталася ў складзе Польшчы. Беларускае нацыянальнае жыццё тут было безумоўна не цукар. Але людзі мелі прыватную ўласнасць, магчымасць зарабляць, будавацца, урэшце выязджаць за мяжу і за акіян. У 1939 годзе СССР разам з Германіяй развязвае другую сусветную вайну. БСР перастае тэрыторыямі і памнажаецца ўдвая. Усходняя і заходняя Беларусі аб'ядноўваюцца. Але Беларусь ад гэтага не стае больш гулагу і усялякага трындзіца. Людзей раскулачваюць, высылаюць сем'ямі ў Сібір, царквы і касцёлы зачыняюць. І тут чарговы шок. Другая сусветная стала для Беларусі неверагодным выпрабаваннем ва ўсіх сэнсах. Так, шматлікія беларусы лічацца праведнікамі свету, бо акурат ратавалі яўрэяў, нават калі фармальна знаходзіліся ў так званых калабаранцкіх структурах, як, напрыклад, бургамістр Менска Вацлаў Івановскі. Нашы суайчыннікі ваявалі не толькі ў прасавецкіх і пранямецкіх фарміраваннях, але таксама ў арміі краёвай, УПА ці арміі Андерса. Таму магілы беларусаў-жаўнераў ёсць нават у далёкай Італіі ў Монте-Касіна. Вайна таксама справакавала вялікую хвалю іміграцыі і дала пачатак беларускай палітычнай дыаспоры ў Амерыцы, Великабрытаніі, Аўстраліі, Францыі, ФРГ і гэтак далей. Ну і, канешне, тая вайна не скончылася ў 45-м, бо да пачатку 50-х у Беларусі трываў антысавецкі збройны супраціў. Пасляваенны час маштабная адбудова, найперш Менску, які стаў горадам сонца, які мы цяпер усе ведаем. Але гэта не час вяртання да сябе, бо вакол надалей пануе сталінізм, а краем кіруюць зусім не беларусы. Затое БСР
СССР стае сузаснавальніцай ААН. Зараз гэта ўжо мутная даволі структура, не аб чым, так бы мовіць, а тады нешта моцнае і сімвал надзеі хаця б на мір, на тое, што усіх не пазабіваюць у бліжэйшай будучыні. Урбанізацыя. Цэлы народ перасяляецца з вёскі ў горад. Разам з тым закладаюцца шматлікія траўмы і комплексы гэтага маладога чалавека. Бо ў гарадах буяе русіфікацыя, і людзі тупа саромеюцца сваёй мовы і свайго паходжання. Вынікі ўсяго гэтага мы адчуваем па сёння. Масква, ў сваю чаргу, не магла цалкам забараніць беларускую культуру, таму мы ўсё ж маем з таго перыяда Максіма Танка, Васіля Быкова, Владзіміра Караткевіча, дзесяткі круценных мастакоў, скульптараў, музыкаў, а песняры, напрыклад, становяцца нашым брэндам па ўсім Саюзе, ну і ва ўсім свеце. Мары пра незалежнасць, затаптаныя ў зямлю, пры гэтым не знікаюць. Бел-чырвона-белы сцяг, пагоня, забароненыя кнігі і аўтары – всё гэта жыве ў падполлі, у самвыдаце, у інтэлігенцкіх кухнях, каб выйсці на публіку ў 80-е гады. Для новага пакалення незалежнікаў гуру становяцца былыя вязні ГУЛАГа і дысідэнты накшталт нязломнай Ларысы Генюш. У часы Гарбачоўскай адлігі наш нацыянальны рух выходзіць з цені. Нацыянальнасць стае такой самай праявай свабоды, як джинсы, рок-музыка і кока-кола. Шматлікія суполкі зліваюцца ў агульны рух, якім стаў Беларускі народны фронт, які і даводзіць справу да лагічнага фінала – абвяшчэння незалежнасці яшчэ пры жывым СССР 25 жніўня 1991 году. Ну і цвік у імперыю зла быў забіты таксама ў Беларусі. Гэта белавежскія пагадненні ў Віскулях пад самы канец таго ж 91 году. Ці забіты гэты цвік да канца – велічэзнае пытанне, але вялікі дзякуй беларускім дзеячам, якія да таго спрычыніліся. Сёння мы пакуль маем незалежную Беларусь, якая належыць у тым ліку кожнаму з тых, хто паглядзеў ці глядзіць гэты відос. У нас яе намагаюцца забраць, але калі нашыя продкі не аддалі, то і мы не маем ніякага права. Жыве Беларусь! Далей наша гісторыя пайшла на новы віток, набліжаны да сучаснасці, бо як мінімум гэта ўжо час, калі нарадзілася большая частка гледачоў гэтага відоса. Прабачце, мы трошкі не ўклаліся ў тыя 15 хвілінаў, але гэта той самы сюрпрыз, які мы абяцалі нашым данатарам і гледачам. Пакажыце, калі ласка, гэты відос сваім родным, сябрам ці калегам. У нас файная гісторыя, у нас ёсць чым ганарыцца, у нас ёсць свае героі, якія не паміраюць. Дзякуй за прагляд, дзякуй за данат. Калі хочаце стаць нашымі суаўтарамі, можна заданаціць на Баймі кофе, скінуць крыпту ці націснуць кропку наўпрост супер дзякуй. Нагадваю, мы канал Загляне сонцам. Давайце беларусець разам.